абодва бакі адмаўляюцца зараз ад каментароў спасылаючыся на тое што пра гэта іх попрасила святлана ціхановская так што ўсе дэталі праверак і разбіральніцтва мы даведаемся пазней Але што бачна ўжо зараз дык гэта метады якімі дзейнічалі два бакі канфлікту ну і рэакцыя асноўных актараў у дэмакратычных сілах на гэты канфлікт Мевіта пра гэта празмаўляем з госцьмі праграмы тыдзень галоўны рэдактар інтэрнет-медыа реформ бай Фёдор паўліченко а добрый вечер а таксама галоўны редактор еўра рады павел свердлоў таксама добрый вечар дзякую что завіталі для да нас у гэты ненядзельны вечар давайте пачнем не самага цікавага по парадку як развіваўся гэты канфлікта самое цікавая пакінем на пазней пачалось ўсё з таго что александр азарова пупублікаваў гэтае відэа дзе ён кажа што звяртаецца до да народа і кажа глядзіце вось тут у нас некаторыя не праходзяць паліграф і значыцца что вы думаете трэба таких людзей званяць можна ім дазволять ціне а что вы падумалі калі пабачылі гэта віда вось які якая у вас была реакцыя я пазней скажу якая ў мяне але хацеў бы пачуць вашу фёдор крылоск ну мы каментавалі с сябрам з калегам гэты эпізодд у нас есть такая перадашка на Ютубе і першае ўражанне гэта ну, даволі смешна это выглядала нунесур'ёзна першая рэакцыя гэта неур'ёзна палітыкі такого уззроўню не павінны у такім а выглядзе і такія рэчы казаць на, на мой погляд. І таму было адчуванне што аўдыторыі маніпулююць. ёсць адчуванне што мы не ведаем не даведаліся ўсёй праўды. Вось такое меня было адчуванне першае. У вас Ось, а, вы здзівіитесь але я падтрымаю фёдоры, Я ўжо бачу ў чатах у інтэрнэце, што ўсім все зразумела. От адным зразумела, што Азару э, гэбіст можна чалавека вывесці з губопа, губбо з чалавека, значитцца не выводзіцца ужо ніякім разе. Ішым зразумела, што Азарава падставілі і ўсё гэта козні крываых гэбні на тэму того, каб з'яднацьвесь рэ режим, але на праўду, ну, мы не ведаем, што адбываецца. Шт, які быў канфлікт менавіта что да яго прывяло Менавіта мы только ведаем са словаудзельнікаў Да асноўныя рэчы і кожныя вот глядач слухаць чытач ён вот у что ему хочется больш верыць ён на тое і верыць да. А трэба крытычна ставіцца да інфармацыі калі ставится да інфармацыі крытычна дык так зараз можна дакладна сказаць вельмі немат я таму падтрымліваю прынцыпе кабінет які першую апошнюю заяву на этую тэму зрабіў ну мы разбярэмся будем разбіраць мы яшчэ про гэта таксама паразмаўляем я асабіста напрыклад подумаў про тое что это вельмі дзіўная сітуацыя вы можете сабе уявіць Ну калі экстрапаляваць гэта на дзяржаву ўсё ж таки это будуецца нібыта ці не вы нейкі такі ўрад вы можете сабе явіць что там кіраўнік ФБ ці кіраўнік скоотланд ярду выходзіць на вуліцу значыцца і кажа шаноўныя брытанцы восьось у нас есть унутраная працэ процедурра, Скажыце, калі ласказначцца тут некаторыя е не праходзяць. Ну, гэта сапраўды гэта крыху смешна і дзіўна. так Ну что добра это тое што у вот нарэшце яны пачалі спрабаваць рабіць нейкія прэвентыўныя рэчы перад вот прачуваючы, што будзе крызіс зараз да яны ўсё ж такі пачалі да яго хацеў-небудзь рыхтавацца да то бок гэта была на падрыхтоўка аудыторыі Ну мне здаецца того что не, не, да? не спроба першаго ударога уже ну, щоб... не наноіў удар ён просто пытался типа дык что будзе там проходзіць паліграфці не проходзіць да восьось а далее уже высветлілася что ўжо есть вось гэты человек но ну, я упэўнена что он уже ведаў на той моман что есть человек які не хоча праходзіць паліграф ці их некалькі вось тут ужо почына пытанні Да один ці некалькі значится что менавіта адбылося и так далее але ён спрабаваў некім чынам Ну вот калі не можаш перадухіліць очольвай да вось ён спрабаваў нейкім чынам ачоець да перахапіць ініцыятыву ну не атрымалось Мачыма а зноў жа экстрапаллюю гэтую сітуацыю на э, такі ціневы ўрадты на структуры якія ствараюцца дэмакратычнымі сіламі гэта як мы размаўлялі жартавалі з рэдаккторам у э, уявіць сабе что ў Б беларусі нейкі анатолій глаз напрыклад захапіў каналы камунікацыі міністэрства замежных справаў і паведамляе там что ён звальняе міністра алейніка алейніку сваю чаргу кажа что той захапіў нейкіе каналы не выконвае нейкую э, нейкую працу не не здаецца... такую версію не, не. погляд беларус такой магчым магчыма але вам не здаецца сама по сабе гэтай ситуацииа но даволі камічная ну, ну а, у меня нет тако, такого такого адчування что гэта ведаешь як как прадстаўнікі дзяржавы ну, не было такого адчування. Было адчуванне, што гэта а, усім вядомыя канфлікты ў нейкай арганізацыі, апазіцыйнай арганізацыі ці дэмакратычныя арганізацыі і заўсёды там пытані грошай. Усе ну, разумеюць, гэтыя пытанні такія канфлікты існуюць амаль ва ўсіх органнізацыях. Я не кажу пра дэмакратычныя напрыклад, камерцыйныя, колькі атрымаў мойкалега. А ты больш, а ты менш і заўсёды да пачынаецца гэтыя канфлікты. меня я не зразумеў, чаму трэба было гэта выносіць на публіку. Ка ты з'яўляешься публічнай персонай, якая прадстаўляе беларускі народ. Вось гэтага я не зразумеў і дагэтуль не разумеею навошта гэта, гэта было рабіць. А ты ставішся да ўсяго та, што адбываецца з перспектывы што гэта ці невы ўрад ціняць, ўсё ж такі гэта таксама восьось як Фёдор, што гэта проста арганізацыі, ну нейкія там. Ну, хацелось б ставіцца до да гэтага як да нейкага ўраду але ўсё ж таки не і мне здаецца что далёка яны да ўрада і урад это ўсё ж таки калі адбываюцца нейкіе прызначні по комппетэнцыях у пэўнай ступені выборы да и так да тут у нас ничего такое не было кого каво... не кто быў як бы того і набралі да таму не я до гэтага не стаўлюся як да ўрада і яшчэ что важно ну вось, вы кажется камічна да Де, не это не камічна это трагічна это вот напрыклад мяне гэта конкретно дэатывавала да то есть э, нуцелася б каб гэта структуры якія стварыліся на хвале дваца -го года на якія ну я асабісто складаю на надеі на тое что яны нейкім чынам вядуць нас до да перамены у беларусі. Да вяртання на радзіму да? хацелася б, каб у іх ну, было ўсё добрае тутут мы бачым нейкі ну сапраўды такі шкурны унутраны канфлікт, які прытым максімальна апублічваецца. Вось і Я думаю колькііх людзей як я, якія спадзяюцца на байпол і бачішчы такое ну, просто хочу... старунку трывапігортацябе Гэта, Гэта ўсё ж не ўрад байпол Гэта мусціпа. Ну, ну Мус не муус ёсць азараў. Ну, прадстаўні. Я прызналі, што але... ціханоўская як бы яны падрадкоўваюцца ёй яшчэ ў два па ўзнаўленні правапаратку у аб'яднаным пераходнымінзнача міністра так канфлікт узніку самой структуры байпол и таму гэта гэта не ўрад ёсць прадстаўнік азару факты ён министр займаю пасаду міністра астатняя я не ведаю хто два годзе калі была сустрэча ціхановскай сказали что яны подпарадковваюцца як бы светланціхановска прызнаюць яе гэта означае что калі яна прызначае кабінеты прызначае галоў по аднаўленні правапарадка ну то бок умоўна міністракс александра азарва Ну то ён узнашальвае ну тэаретычна это конечно все разважанне недзе афіцыйна яны пра гэта не, не казалі увазе што азару пакляўся ціханаўскую вернасці Астат байпол типа... ну, наколькі а... разумею як працуюць ну... такія структуры ёсць вертыкальная іерархія ёсць напрыклад міністр ці у Начальнік нейкі і ёсць супрацоўнікі якія падпарадкоўваюць яму І тады я разумею гэта працую калі гэта нейкая гарызантальная структура якая працуе як ну не ведаюось а... гэта ну тады трэба размаўляць што гэта, казаць што гэта НкоО нія які не ўрад А ці можа арганізацыя як байпол працаваць гарызантальна Ці могуць там быць усе ну, роўныя так і, і нема вось такой вертыкальй структуры, якая выконвае нейкія там не ведаю даводзі. залежыць ад функцій, які они, а, павіне, а, робіць, а, коли, а, яны павіны рабіць. Але калі яны дамовіліся, што гэта гарызантальная структура і калі яны могуць нешта зрабіць, калі не абяцалі нешта зрабіць, яны робяць. Ну не вижу тут не, не бачу пра проблемыы. Мне здаецца што ну, это асабіста мой вымеркаванне што ў славых такіх э, структурах ўсё ж такі вертыкальная структура камандавання загады і так далей яны э, не, не, не проста так існуюцьгоддзя выпрац Мне здаецца мабель. мы падыходзім да галоўнай праблемы э, таго што у гарызантальную структуру э, увогуле я склалі сілавікоў якія якраз такі разумеюць выключна субардынацыю. Да? І, окей ну было азарава быў час пера перастроіцца ўнутрана да і ўжо он пожыў у польчы да паглядзеў на дэмакратыю вось і ва во ўсіх астатніх таксама але вось гэты выпадак мне здаецца паказвае что не не, не, не дэмакратычным чынам вырашаюцца у нут да і ну вось тое самае можна значыцца бай поца вывесці з беларусі але байполс яго знутры яшчэ па кроплях давядзецца выціскаць маюць маюць рацыю так гледарчы якія ці чытачы якія так пішуць зараз можа да больш такога моманту сур'ёзна гэтая реакцыя кабінетак і рэакцыя офіса на гэты скандал як вы лічыце ці она была прапорцыйная слушная адпаведная ну по вы Я лічу што рэакцыя была слушная сталая не інфантыльная і яны зрабілі ўсё слушна трэба разаобрацца трэба э, зразумець якая праблема што гэта за людзі чаму здаросся канфлікт і гэта не трэба рабіць публічна на мой погляд і э, калі мы давяраем гэтаму кабінету калі мы давяраем, персанальная с светла ціхановская якая сабрала гэтых людзей то мы павінны дачакацца вынікаў расследавання і тады зрабіць высновы Ну я лічу што гэта абавязкова трэба менавіта менавіта так падыхоць до гэтай сітуацыі трэба дачакацца вынікаў Адзінае что я б дадаў і что было на мою думку зроблена неправільна Гэта тое что заява ад кабінета ад цеханоўовская мусіла быць у пятніцу Ну у чацвер вечары нават яна мусіла быць да таго як все гэта выпала ў публічную прастору Яна мусіла выйсці і сказаць у нас ёсць у байполе канфлікт Ён датычыцца там не ведаю грошай даць нейкую абмежаваную але канкрэтную праўдзівую інфармацыю і сказаць мы разбіраемся там Euh, Всё будзе да калі мы будемм готовыя зрабіць нейкія высновы. восьось пакуль кабінет і офіс ціхановскай не навучацца рабіць гэта, пакуль яны будуць чакаць у спадзяванні што а можа ну пронясе дано ну, уже і не будзе канфлікта да можа быть да. А пасля гэты канфлікт згрымнуў і яны ўжо аўатаматычна ў пазіцыі людзей якія апраўдваюцца яны мусяць тлумачыць нешта да ну да это ж наша зараз это ж мы его прызначалі да э, Оейй пачакаем будзем разбірацца вось яны будуць гэтую камунікацыю прайграваць бок ім таксама трэба навучыцца ачочольваць канфлікты крызіснай сітуацыі і кіраваць імі а не выступаць з пазіцыі рэагаваць дарэчы мне гэтая сітуацыя узгадаў адразу узгадаўся канфлікт і вся сітуацыя з зарэцкай можа памят калі таксама у кабінеце быў скандал. І дарэчы э, дарэчы я знайшоў спецыяльна нават э, у інтэрв'ю зеркалу Святтуланкаская пазней выказывалася. З гэта нагоды в яе цытата э, пытанне я па-руску так як было у інтэв'ю, на ваш взгляд назначение должнозарецкай была ошибкай кабінета каждой нашей ошибкой было то как мы реагировали как мы коммуницировали во время этого кризиса ошибкой было также что недостаточно консультировались с экспертным сообществом ошибкой было то что татьяна наверное ответила не на все вопросы это дала почву для обвинений это урок мы вынесли этот урок признаем ошибки и продолжаем работу у я... пэвным сэнсе признали там да? мы баим доволи хуткую заяву хотя и мы ну, будем разбираться до да? лет им не меньше але все ж таки ново ну, вось в Дзейнічаць на апярэджані, бо я упэўнена, што яна ведала і зараз ведаў да? А калі я не ведала я і што трэба было быць прадказальнікам ну, так гадалкай и... трэба было здагадацца, так, не, не, не працуе камнікацыя тым, што так гэта не дам. толькі праблема, ведаеш там камунікацыя паміж некалькімі супрацоўнікамі бай байпола. Наколькі я разумею, праблема больш шырокая і праблемы створана знешнімі гульцамі таксама есть праблема атаки на азарова пачаліся за некалькі дзён до того до того як ён публікаваў гэтыя віды і были атаки из боку некихх безразумел зразумелых та... структураў виртуальных і были атаки з боку россии з бокуволі не... даволі вядомых телелеграм-каналу расійскіх і калі мы у Ваде, разглядаем ўсё да? гэта паспрабуем паглядзець больш аддаленной перспектывы мы убачым что не так все проста і И... на сай реформасці артыкула якраз вось такі канспіралагічны такі з гэтымі рэчамі ну, не то что канспіралагіччным мы это ўсё бачым гэта все за рэцкай также адбывалася памятаце okay. спачатку э, журналісцкую э, супольнасць атакавалі нейкіе невядомыя людзі якія казалі паглядзіце які, які класны у нас расследаваннеое okay. і тут цікава что кейс за рэцка ён можа пад Ён можа даказваць і як тое што ўмешальніцтва знешніх сілаў роўна также з мэтай разгайдаць раз да, раз'яднаць дэмакратычную пазіцыю можа быць пацвяржэннем і для людзей якія ўсё ж таки на зау складаюць віну. Маўляў паглядзіце гэты кабінет, І За рэдкую збухты барах ты наняў і Азару аказаўся значыцца з гнільцой, давайте ім паглядзім, што там увогуле яшчэ можна знайсці. Ну, так, Ка разважай, то можна знайсці нейкі кампрамат на любога чалавека. Кожы мае нейкі шкілет у шафіі і таму. Ну, не ведаю можна зайсці і праз ресурс прокачаць гэта і трэба разумець што есть атака на прадстаўніка кабінету і мы павінны разаобрацца у гэтай гісторыі что гэта адбываецца ці гэта сапраўды толькі канфлікт паміж некалькімі персонамі ці гэта там нейкія грошы ці што мы павінны не чакацца расследавання я спадзяюся што кэ... офіс светланцыганаўскай кабінет зробіць яго і апублікуе дасць магчымасць прачытаць гэта ўсё азнаёміцца і толькі тады мы павінны рабіць нейкія высновы яшчэ одно пытанне такое якое тычыцца менавіта самой рэакцыі на здаецца што ціхноска ўсё ж таки павінна была э, стаць вельмі хутка на бок э, свайго міністра якога яна прызначала так ёсць чалавеку з якім у яго канфлікт ён яедавераная наўпростава асоба яна, яна павінна была нейкім чынам яго падтрымаць выйсці яны сказал заклікаем абодва бакі да цішыней не да каментавання ці вам не здаецца што ў гэтай сітуацыі як бы ён застаўся сам без падтрымкі нейкай у кабінеце таксама тое ж самае ніхто не выступіў з падтрымкай то Ну, Каінет гэта не, не нейкая карпаратыўная структура, якая павінна падтрымліваць аднаго чалавека. Ка ён нешта зрабіў не так, зрабіў памылку, то не праца кабінета дапамагаць яму что гэта іншыя структур Ка б гэта былі ведаеш там сябры якія п'юць піва раз даверу нават ну, даверуцыі Это... ну, да ну, палі... палі... гэта ж не працуе першы, першы, першы не на сябе рызыку э, патануць разам з іншым палітыкам калі ён нешта напартачіў да, у нечым вінаты як толькі што цікепская выучы... адразу усе дыстансуюцца Праўдваючы чалавека, які можа быць у нечым вінавааты калі будзе даказана што ён вінаваты ты просто патонеш пасля разам з ім, Таму мне здаецца что паліции была правильноіль дыстанцыявацца тут пытаннеці віната ў нечым азару бо ну вот там ізноў гэтые слова гранты да там финансовнаные маіцы грошы, так. грошы я напрыклад даволі часто сустракаю азарова у метро варшаю да, То бок ён як аб абсолютно звычайны чалавек езддзе у тым же вагоне якім еду я ён не робіць уражанне человека які варочае мільёнамі Да Мачыма он конечно добра канспіруецца да але ну гэта не той человек, Пось, па якім бачна што ён такі там я сабе на рахунак у швейцарскім банку адваліў там Паше, калі так абмяркоўваць да. гэтую сітуацыю то гэта тая сітуацыя як тыскраў э, ложачкі з Ці ў цябе скралі садачых за Не да. треба, на, на мой погляд не, не трэба ў такім ключы разважаць. Можна я вам па 30 секундаў яшчэ вельмі коратка дам 30 секундаў кожнаму, калі ласка змясціцеся ў іх. які эфект такія скандалы маюць на беларусаў, якія прыхільна ставяцца да дэмакратычных сілаў, Фёдор. Ну, я лічу, што безумоўна, гэта кампраетацыя дэмакратычных сілаў. А, людзі страшваюць давер да такіх структураў як байпол, там што а, яны давяралі гэтым структурам і гэтыя структуры абяцалі, што яны будуць нешта рабіць сакрэтнае, звязаная з бяспекай. Таму, безумоўна, страшваецца давер. Трэба а, і нам усім пра гэта разважаць акуратна. Ну, з аднаго боку гэта безумоўна дэматтывацыя але з іншага боку гэта нагода для нас як раз таки спыніцца дахнуть выдохнуть і навучыцца глядзець на рэчы крытычна пакуль што яшчэ нічога не адбылося пакуль што мы не ведаем хто ў гэтым канфлікце правы ці вінаваты і гэта нам, таксама урок мы должны ставіцца да крызісааў спакойна да мы должны крызісы перажоўваць пера, і пера пераручваць праз іх ісці далей Ну гэта зробіць дам сілы крапчэйшымі я спадзяюся спадзяюся таксама дзякаваем вялікі за тое што былі сёння гасьме студыі э, тыдзень Фёдор Пуліченко галоўны рэдактор рэформ байя таксама павел святло галоўны рэдактор еўра раду фм былі маі госцьмі